Нашчадкі Яўгена Чырыкава падзяліліся каштоўнымі дакументамі, кнігамі, аўтографамі вядомага рускага пісьменніка, драматурга, публіцыста для выставы ў музеі Богдановича. Яўген Мікалаевич прыехаў у 1895 годзе ў Мінск не адзін, а жонкай Валянцінай, артысткай тэатра, і дачкой Навэлай, а ў Беларусі нарадзілася яшчэ 3 дзяцей. Іх фотаздымкі можна ўбачыць на экспазіцыі, у тым ліку і пасведчанне аб нараджэнні сына Яўгена Яўгенавіча. Семья рассказывает такую легенду, что все жыццё яны лічылі, што Яўген Яўгенович нарадзіўся ў Санкт-Петербургу. Але калі яны пазнаёміліся бліжэй з сямейным архівам, прывезеным за мяжы, то адшукалі метрычнае пасведчанне, дзе напісана чорным па беламу, што Яўген Яўгенович Чырыкаў нарадзіўся ў 1899 годзе тут, на нашай тэрыторыі, быў ахрышчаны ў Троіцкай царкве ў Блоне. У Мінску у Яўгена Чырыкава з'явіліся не толькі дзеці, але і апавяданні, хлеб вязуць, блудны сын, аповесці, інваліды, чужаземцы, Таніна шчасце, а таксама ён пачаў пісаць п'есу «Яўрэі», а на двары ў флігелі была нават пастаўлена мясцовымі аматарамі тэатральнага мастацтва. Яўген Чырыкаў быў знаёмы са многімі беларускімі грамадскімі дзеячамі, а таксама сябраваў і крытыкаваў Максіма Горкага, з якім, можна сказаць, пазнаёміў і Богдановичаў. Справа ў тым, што калі сям'я Богдановича ў 1896 годзе адпраўлялася ў Ніжні Новгарад, Адам Богданович узяў рэкамендацыйныя лісты. Адзін з такіх лістоў даў Яўген Чырыкаў да Максіма Горкага. Дзякуючы гэтаму Адам Богданович пазнаёміўся ў Ніжнім Новгарадзе з Максімам Горкім, будучым знакамітым пісьменнікам, пасябраваў з ім, і сяброўства гэта працягвалася 40 гадоў. Выстава ў літаратурным музеі Максіма Богдановича можа даць падставу для будучых даследаванняў і новых адкрыццяў. Так на экспазіцыі упершыню прадстаўлены твор «Дзяўчына на могілках», пра які нават не ведалі некаторыя праўнукі Яўгена Чырыкава.